Гомельскае аддзяленне беларускай гандлёва-прамысловай палаты правядзе на гэтым тыдні бізнес-дні. Гэта дыялогавае міжнароднае мерапрыемства, галоўная мэта якога абмеркаванне перспектыўных накірункаў супрацоўніцтва. Сёлета бізнес-дні пройдуць у чацвёрты раз. У рамках мерапрыемства, якое адбудзецца ў абласным грамадска-культурным цэнтры, запланавана выстава «Бізнес у рэгіёнах», якая пачне работу 22 лістапада. На наступны дзень адбудуцца сустрэчы ўдзельнікаў. Тэмы для абмеркавання не абмяжоўваюцца нейкім адным накірункам. У прыватнасці, ў Гомель прыедуць прадстаўнікі кампаній, якія займаюцца пытаннямі турызму, IT-тэхналогіямі, генетычнымі даследаваннямі. А вось падпісанне кантрактаў фарматам бізнес-дзён не прадугледжваецца. Гэта дыялогавая пляцоўка, дзе ўдзельнікі змогуць выказаць свае думкі аб перспектыўных накірунках супрацоўніцтва з Гомельскай вобласцю. На сённяшні дзень удзел у форуме пацвердзілі прадстаўнікі 18 краін. Нас радует, што в числе иностранных партнёраў есть представители очень крупного бизнеса, который является бизнесом хорошего европейского уровня, мирового уровня. Есть владельцы компаний, причем такие страны представлены, как Германия, Италия, Нидерланды. Причем именно руководители инновационных организаций и предприятий, в чем мы заинтересованы. Поэтому мы надеемся, что этот диалог будет интересен. И мы, конечно, рассчитываем на то, что это даст какой-то новый толчок для взаимодействия с этими регионами.